Пракуратура Салігорскага района – гэта звяно вялікага ведомства, якое нязменна стаіць на абароне інтарэсаў грамадства, дзяржавы і кожнага чалавека. Асноўныя напрамкі дзейнасці ўключаюць нагляд за выкананнем заканадаўства, каардынацыю дзейнасці праваахоўных органаў, падтрыманне дзяржаўнага абвінавачвання ў судах, абарону правоў і законных інтарэсаў грамадзян. За першае паўгоддзе бягучага года Салігорская пракуратура правяла 32 праверкі, па якіх былі вынесены 25 прадстаўленняў і 40 прадпісанняў. 95 асоб прыцягнута да дысцыплінарнай адказнасці. Да адміністрацыйнай – 40 чалавек. Найбольшая колькасць правапарушэнняў і злачынстваў выяўлена ў сферы эканомікі. У суд накіравана 195 крымінальных спраў, 8 з іх у сферы сямейна-бытавых адносін. Адзін з ключавых напрамкаў дзейнасці пракуратуры – каардынуючая роля праваахоўных органаў. Аб плённай сумеснай рабоце з праваахоўнікамі сведчаць расследаваныя рэзанансныя крымінальныя справы. Так, на адным з сельскагаспадарчых прадпрыемстваў раёна дзейнічала міжведамасная працоўная група, якая складалася з супрацоўнікаў Салігорскага аддзела ўнутраных спраў і пракуратуры. По результатам работы межведомственной рабочей группы было установлено, что руководитель одной из сельскохозяйственных организаций нашего района на постоянной основе принимал незаконное вознаграждение от индивидуального предпринимателя, то есть взятки. По результатам работы данной группы были возбуждены уголовные дела. Данное уголовное дело было направлено в суд Солигорского района для рассмотрения, и по результатам рассмотрения судом Солигорского района был вынесен обвинительный приговор. Удзел у судовых пасяджэннях па крымінальных і грамадзянскіх справах – адзін з асноўных напрамкаў дзейнасці пракуратуры. З мэтай прафілактыкі злачынстваў практыкуюцца выязныя судовыя пасяджэнні ва установах адукацыі і на базе прадпрыемстваў. Мы участвуем в судебных заседаниях по уголовным делам и по гражданским делам. По уголовным делам наша задача – это поддержание государственного обвинения, представление суду доказательств и изобличение виновных лиц с целью привлечения их к уголовной ответственности. Каждый из сотрудников прокуратуры Солигорского района обладает необходимым и достаточным познанием в области уголовного, уголовно-процессуального, уголовно-исполнительного законодательства. На сегодняшний день все сотрудники в состоянии исполнять обязанности по поддержанию обвинения, и каждый из них неоднократно доказывал это своим участием в судебных заседаниях. Вялікую актуальнасць набываюць праверкі сельскагаспадарчых прадпрыемстваў у перыяды правядзення пасяўной і уборачнай кампаніі. Спраўнасць тэхнікі, падрыхтоўка яе да працы і захаванасць ураджаю – найважнейшыя задачы, выкананне якіх знаходзіцца пад кантролем работнікаў пракуратуры. Проверка их технического состояния, чтобы они были допущены к уборочной кампании, то есть допуски техники в технически исправном состоянии, чтобы находились. После этого прокуратурой Солигорского района будут проверены, исправна техника или нет, и допущена она к уборочной кампании. Прокуратурой Солигорского района также будут обращено внимание на сохранность сельскохозяйственной техники, узлов и агрегатов к ней, а также горюче-смазочных материалов. Сумесная работа пракуратуры са сродкамі масавай інфармацыі дапамагае даносіць да насельніцтва аб'ектыўную інфармацыю аб абароне законных інтарэсаў грамадзян и забеспячэнні правапарадку. Отдельное спасибо хочется сказать представителям средств массовой информации за освещение осуществления нашей деятельности. У пракуратуры Салігорскага района працуюць прафесіяналы. Агульная колькасць работнікаў – 17 чалавек. Пракурор Салігорскага района Дміцер Дзяшук адзначае, што калектыў згуртаваны, дасведчаны, добрасумленна выконвае пастаўленыя задачы. Супрацоўнікі валодаюць не толькі глыбокімі прававымі ведамі і высокай кваліфікацыяй, але і унікальнымі асабістымі якасцямі – справядлівасць, сумленнасць, прынцыповасць. Уважаемые работники прокуратуры, дорогие ветераны, примите искреннее поздравление с праздником. Счастья вам, здоровья, благополучия и дальнейших успехов в работе. Пусть почетное звание надежных стражей закона придает вам жизненных сил, энергии и оптимизма в решении сложных профессиональных задач.